Вечар. Сонейка схавалася, і толькі на заходзе над прыціхшым гайком чырванеецца паласа небасхілу. І сціхаміранае поле, і супакоеныя хаты, і шапатун сад, і бяроза ля пуні усё зрыхтавалася, каб спаць. І рэдка-рэдка варушыцца на грушцы той ці той галуза лісцік. Хоча пабавіцца з невялічкім ветрыкам, але пакінуты ім, і ён рупіцца памаліцца на ноч і змоўкнуць. Немаведама дзе дзяваўся той ветрык, бо млоснаю нямотаю падыхала летняе неба, цёмнае і душнае. Скончыўся святочны дзень, заціхла і Высялкоўская вуліца. Груд мужчын і баб, што сядзелі і гаманілі на бярвені і шулах, звезеных летась у восень з панскага лесу, патроху рассыпаўся ува ўсе бакі. І ўсё было пад уладай панаваннем жніўнае ночы, што распаўсюдзіла свае хмельныя цяжкія чары і залезла быццам няхоця ў астатнія куточкі. Заснула зямля. А Міколя канцавому не спалася. Ён выйшоў з хаты, палашчыў жука, прайшоў скрозь сад і засягаў млеючае ад нямога любоўнага Юру поле, па мяжы, сярод ужо высокіх і пахнючых канапель. Далёка за лесам, на небе, пыхалі і тухлі зарніцы. Позні вечар. Прыціхла ў цямноце жыта і пыльны шлях. Позні вечар. На выгане за сялібаю з канца хат, аднак яшчэ даносіцца гоман. Порскай тупочуць нагамі нявідныя коні. Начлежнікі выязджаюць. Скрыпнулі вароты, ляснуў завал, а там гаўкнуў сабака. Ля калодзежа скрыгнула вага, і адтуль і патроху адзін за адным начлежнікі з'ехаліся і пацягнуліся ў цемні па дарозе ў поле. Гэй, гэй! Фі-фі-сіў! Кось, кось! Ад заднія мальцы, раскапусціўшись на конях, у знізах таўкаюць іх пад бокі нагамі, а тыя ані. Патроху дыбаюць, паціху перастаўляюць ногі. І мальцам спачатку не маўчыцца. Таўкач свішча, блышка на грыбы кадрылі грае, а Касцючок з другога аддзялення вучань, што па дрэвах як кот лазіць, той пяе песню. Моя хвустка на пагодзе дуецца, а мой мілы на вайне ваюецца. Але чары гэтай душнай ночы сцішылі іх, маўчаць. Даволі доўга было ціха, а ціха ўсюды. Пачуўся, здаецца, гоман. Не, гэта крыкнула птушка. Не, і не птушка крыкнула, далёка нехта гамоніць ці пяе па дарозе. Вучыцель пайшоў на гукі, а яны дужэлі і чуліся бліжэй. Спелае жыта абступіла дарогу. Сярод жыта за ўзгоркам гаманілі два галасы. Мікола разабраў, што ідуць Іра і Сухавей. Той гарэцкі, нязграбны вучань. Пэўне, да яго. Як добра, як ён рад. Толькі з якімі-то навінамі аб святой справе адраджэння бацькаўшчыны. Трэба паслухаць, аб чым яны гутараць. Мне больш падабаецца Якуб Колас, кажа з смешнай паважнасцю Сухавей. Бо мне ў яго вершах чуецца тое, што я чую цяпер, тут, пад беларускім небам, сярод беларускага жыта, той шчыра беларускі дух, які ёсць адзнакай іменна беларускай паэзіі, а не якой іншай. А мне Янка Купала, бо ў яго можна знайсці і гэты дух, і апрача таго, лепшую, чымсьці ў Коласа, тэхніку верша, адказваць яму любым голасам Іра. А мне абодва разам радасна выступае да іх з боку дарогі з цямноты Мікола і вітаецца. І думае, толькі і гутаркі аб беларушчыне, усюдых, заўсёды. Яны трошку спужаліся ад неспадзевак, затое з асаблівай радасцю здароўкаюцца з ім. Да вас, Мікола Навумович, даруйце, што так спознілись у дарозе, сваім мяккім і крыху дрыжачым густым нутраным голасам кажа Іра. Да вас і ў важнай справе. Што за важныя справы?
Нецярпліва думаецца вучителю, але цярпіць і не пытаецца, пакуль не прыйдуць да хаты. Справы вельмі важныя, але гаварыць аб іх не выпадае на полі, дзялова заўважыў Сухавей. Ну, разумеецца, жартаўліва крычыць Іра. Не ў полі гаварыць аб справах, калі наўкол такая паэзія. О, ноч, дзіўная чароўная ноч. Разводзіць яна рукамі ў цямноце, пахнучы араматам спелага жыта. Але, паважаныя сябры, мае бедныя ножачкі прызнаюць усю гэтую паэзію, калі мы хоць нейкую часіначку, хоць трошачку пасядзім сярод арамату душнай ночы і спелага жыта. О, пасядзім! А ведаеце, тут убок пад грушкай добрая лугавінка, кажа Мікола і вядзе за сабою хлапца і дзяўчыну. Усе садзяцца пад соннай грушкай і маўчаць, і слаба бачаць адзін аднаго. Іра пачынае дэкламаваць. У яе дзіўная добрая памяць. Добрай ночы, зара зараніца, ужо імгла над зямлёю лажыцца, чорнай рызай усё пакрывае, пылам зор небасхіл абсявае. Цішыня гартае мне душу, ветерок прыдарожную грушу ледзьве чутна варуша калыша, міла бомы смяюцца ў цішы, ціха срэбрам грукае крыніца. Добрай ночы, зара зараніца. Ад незвычайнай радаснай прыемнасці быццам саромяцца вучитель і Сухавей. Хочуць нешта сказаць, каб не маўчаць, і не маюць нічога. Маўчаць яны, маўчыць дзяўчына, маўчыць ноч. А угадайце, чыё гэта? Пытаецца Іра, каб абудзіць тую цішу. Нябожчыка Максіма Богдановича. У адзін голас адказваюць яны, і ўсім траім робіцца смутна маўчаць. Баліць, ах, баліць гэтая свежая рана. І зноў дэкламуе Іра. На смерць Максіма Богдановича. Верш Есакара. Быццам абвяшчае яна гэтай ночы, гэтаму жыту, грушцы і ўсяму роднаму полю. І дэкламуючы ўсё болей натхняецца і натхняе сваім дрыжачым, поўным пачуцця голасам усё жывое і нежывое наўкол сябе. Вясновая ліра, чароўная ліра, на раніцы грала аб сонцы, і струны спявалі аб зорачнай шыры, і струны спявалі бясконца, і вабілі згукі зямныя абшары, і песні ліліся ў хвалі, і рэха будзіла ў таёмныя мары, і плакалі людзі ад жалю. Мікола пачуў, як зніцяйку капнулі з вачэй слёзы, і мяніў сябе ў думках неврастэнікам і безвініў, што гэта добра, што плача па беспары згасшаму песняру. І рад быў, што яны ў цямноце не бачаць яго слёз. А дзяўчына дэкламавала далей. Бо нельга не плакаць, як блізкі з чужыны аб бедных ратаях гавора. Бо нельга не плакаць аб роднай краіне, дзе здзекі, пакута і гора. Паэта душа супакою не знала, бо думкі да выше імчались да пушчы, да рэчнага вала. І граў ён, а струны всё рвались. Всё рвались, бо спеваў магутныя клікі замоцны былі, завялікі. Са струнамі ліры і струны душы порвались. Далёка ад роднай мяжы пайшоў наш паэт той адвечнай дарогай, што ідзе аж да самага Бога. Бо полымя сэрца паліла, не грэла, тым полымі сэрца згарэла. І не скончыўшы верша, звычайна жыццярадасная дзяўчына ўся апусцілася да іх, засмучоных, маўклівых. Маўчаць, подаўга маўчаць. Адкуль вы, Іраіда Аўгенаўна, дасталі гэты верш? Пытаецца вучитель. Няхай кажа сябра Сухавей, бо я змарылася, адказваецца яна. Я хачу маўчаць і слухаць.
Сказаць вам, дзядзька, адкуль гэты верш? Значыцца, распачаць гутарку аб усіх справах, пачаў хлапец. Але я ўважаю, што нас ніхто тут не падслухае. Дык казаць можна смела. Дык во ж, бачыце, адзін наш вучань прыйшоў з Менска, з-за дэмаркацыйнай лініі, і прынёс крыху літаратуры. І хлопец каротка пераказаў усе навіны. А глаўнае, дык во што, дадаў ён у канцы. На ваше імя вучань наш прынёс пісьмо з Вільні ад нейкага надта багатага пана для перадачы яго сыну, нейкаму быўшаму прапаршчыку Абдзіраловічу. Пісьмо пры мне, у кішэні, аддам, як прыйдзем да вас, бо тут усё роўна цёмна. Калі б пісьме вучань той сказаў у горках на агульным пасяджэнні, робячы даклад аб сучасным беларускім жыцці за дэмаркацыйнай лініяй, там была Іраіда Аўгенаўна. Аб чым піша стары Абдзіраловіч сыну, нам усім вядома. Ён чуець блізкую смерць і хочаць памірыцца з сынам, а разам з тым адказаць яму ўсё сваё багацце. Даведаўшыся аб усім гэтым, Іраіда Аўгенаўна зробіла заяву, што яна калісьці раней была блізка знаёма з Абдзіраловічамі і што ёй не імецца веры, каб той прапаршчык Абдзіраловіч адгукнуўся на запрашанне бацькі. Грошы, а гэта грошы як-ніяк беларускія, дабытыя беларускім мазалём і на беларускай зямлі, могуць пагінуць, калі не ўмовіць маладога Абдзіраловіча узяць іх хоць бы цаною прымірэння з нялюбым ненавідным бацькам. Трэба, каб ён узяў іх, калі не для сябе, то на справу адраджэння бацькаўшчыны. Разумееце? У всякім разе грошы гэтыя ўсе, ці толькі частка іх павінны цераз рукі прапаршчыка і вашы, дзядзька, трапіць на справу. Вучань не мог выказаць свае думкі так, як бы хацеў. Ён змоўк, спадзяваўся, што дзяўчына паможа яму расказаць усё вучыцелю, бо яна ж болей за ўсіх у курсе гэтых спраў. І сама падала тую думку. Але яна ўпорчыва маўчала. Маўчаў і канцавы, ад неспадзевак і нечаканых і радасных думак, абхапіўшых яго. Вучань мусіў гаварыць далей. Дык во ж, дзядзька, мы прыйшлі да вас ад усіх сяброў, каб яшчэ лепей абмеркаваць гэтую важную справу. Бо вы, мы спадзяваліся, больш за ўсіх нас будзеце цяміць, што і як рабіць. Мы прасілі Іраіду Аўгенаўну, каб яна разам з вамі паехала да маладога Абдзіраловіча як свайго даўнага знаёмага для перагавораў, але яна чамусьці надта цвёрда адмаўляецца. Згодзілася толькі адправіцца да вас. Для беларускай справы я на ўсё згодна, але прасіла і прашу не намаўляць мяне на перагаворы з Абдзіраловічам, троху нервова сказала дзяўчына. Я ўважаю, што мне ехаць зусім няма чаго. Справіцца і адзін, Мікола Наумавіч. А калі ўжо тое, чаму з Міколам Наумавічам не паехаць яшчэ вам, сябра Сухавей? Сухавей не любіў даўгіх гутарак там, дзе яму здавалася ўсё ясным і, канешне, патрэбным для справы. Але тут ён мусіў сабраць усю сваю цярплівасць і далікатнасць. Дык во ж, бачыце, сяброўка, афіцыяльным голасам на смешна паважнай ноце пачаў ён давадзіць ёй. Вам не толькі як старай знаёмай яго, ведаючы ўсе патрэбныя дэталічнасці абстаноўкі, але проста як дзяўчыне больш выпадае паехаць. Вы ляпей за мяне, ляпей за абы каго з нас, хлапцоў, і можа нават ляпей за дзядзьку канцавога, здолеце з належнай далікатнасцю і асцярожнасцю намовіць Абдзіраловіча. Калі яго злосць на бацьку за тое, што той пан і дрэнны пан дагэтуль не ўціхла і не дазволіць яму ўзяць бацькінага панскага багацця, вы з сваёй жаночай далікатнасцю якраз найляпей патрапіце намовіць яго, пэўне зусім несвядомага беларуса ці рэнегата, узяць грошы для беларускай справы. Калі ж нічога падобнага ў яго настрою не будзе, яму, магчыма, здасца дзікім нават нашае ўварванне ў яго асабістыя справы. Ён будзе рад, што дастанець бацькі на багацце. Вы ізноў жа найляпей патрапіце ў сваю пару, адступіць і толькі папрасіць у яго хоць што-небудзь на нашу, напрыклад, тэатральную секцыю, за нашу помач яму ў зносінах з бацькам і наогул за нашу турбацыю. Я не магу паехаць і не паеду.
цвёрда адказала дзяўчына. Канцавы толькі слухаў і нешта думаў. Ноч цямнела і быццам траціла сваю душную мляўкасць. Зараніцы пыхалі рэдка, а часцей трапятались лісцікі на соннай грушцы. Трэба было ісці ў хату.